Зоркі спорту ў сценах аздараўленчага лагера «Колас» у Кобрынскім раёне. Гэтая сустрэча – частка самага масавага ў Беларусі дзіцячага лёгкаатлетычнага праекта «300 талентаў для каралевы». Каралева спорту – лёгкая атлетыка. А 300 талентаў – гэта 300 дзяцей з усёй рэспублікі, якія напрыканцы праекта будуць спаборнічаць за званне мацнейшага. Тем сегодня отличается эта встреча, что все эти талантливые спортсмены, олимпийцы, которые побывали уже на Олимпиаде и позавоевывали много медалей различного достоинства, но они все представители легкой атлетики. То есть здесь сегодня сошлись на этой сцене молодое поколение и поколение ветеранов спорта, поэтому есть чему поучиться. З першых хвілін сустрэчы ясна, да тэмы спорту хлапчукоў і дзяўчынак шчырая цікавасць, тым больш што ў шэрагах глядачоў 42 чалавекі, якія ўжо сёння мараць пра алімпійскія ўзнагароды. І ў лагер яны прыехалі не толькі для адпачынку. Тут у іх праходзяць учебно-тренировочные сборы. Думаю, что этот проект наберет большие обороты. Дети приехали с большой охотой и им очень нравится. 42 вучні других-четвертых класаў з усёй Брэсцкай вобласці былі адабраны ў ходзе двух этапаў рэспубліканскага праекта «300 талентаў для каралевы». Цяпер праходзіць трэці этап, падчас якога хлапчукі рыхтуюцца да самых галоўных спаборніцтваў і, магчыма, першых перамог. А сустрэча з вядомымі лёгкаатлетамі, сярод якіх чэмпіёнка Алімпіяды ў Афінах Юлія Несцярэнка, добрая магчымасць папулярызаваць заняткі спортам. С семьей мы участвовали во всех спортивных спортландиях, соревнованиях. Папа, мама, я спортивная семья. У нас были у каждого пара лыж. Живое общение, оно заменяет очень много. И это, я считаю, самая сильная мотивация увидеть спортсменов, которые представляют нашу страну, которые имели возможность завоевывать медали, показывать достойные результаты. Для детей это, наверное, высшая мотивация и, так сказать, интерес к спорту. Татьяна Колокольцева, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».